Хваленый Иисус Христос. Сейчас приглашаю всех деток без костюмов в начало костела. Идите сюда все в начало костела, а все, кто в костюмах, стоят там в конце, и сейчас Ксенс к вам будет красиво входить, и красиво будем все вместе входить потом под алтарь. Все, кто без костюма, идите сюда. Начало, остановитесь здесь, стойте, только сделайте проход, хорошо? Потому что красиво. Будем приветствовать наших святых. Сегодня к нам святые придут. Да? Красиво проходик только сделаем проходик. Проходик, сделаем проходик, чтобы наши святые, на которые к нам сегодня придут, да, мы их поприветствовали, там они ждут, наши святые нас, да, мы их будем красиво встречать. Вот, они сейчас будут под музыку идти. И давайте сначала помолимся в имя Отца и Сына и Духа Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. В имя Отца и Сына и Духа Świętego. Amen. И ждем, сейчас еще наши все святые соберутся. Хваленый Иисус Христос. Дорогие братья и сестры, распочинаем мы эту святую віншу
Урачыстасць Маці Божай Вострабрамскай адзначаем, і сёння асаблівым чынам мы молімся, просячы аб дары святасці для кожнага з нас. І сёння мы вітаем нашых дзяцей, якія ў вобразе розных святых да нас падышлі, каб напомніць нам, што святасць на вельмі розная, што кожны можа быць святым. І кожны з нас напамін Божы аб тым, каб кожны з нас па меры сваіх сіл і магчымасцей да гэтай святасці імкнуўся. Паэтаму сардэчна усіх вітаем, асабліва тых дзяцей, якія прыйшлі ў вобразе гэтых святых. Няхай будуць такім красамоўным напамінам для нас, што мы павінны быць святымі. Вітаем таксама ў нашай парафіі ксяндза Віталія Дабраловіча, які з'яўляецца дырэктарам дабрачыннай арганізацыі «Карытас» нашай дыяцэзі, які прыбыў сёння разам за сваімі валанцёрамі, каб прыблізіць нам дзейнасць гэтай арганізацыі, дзейнасць «Карытасу». Вітаем яго сардэчне, і гэты няхай ён стане таксама для нас пэўным напамінам, што адной з вельмі важных дарог да святасці з'яўляецца магчымасць аказваць міласэрнасць, дабраню таму, хто патрабуе, хто з'яўляецца бедны, хто знаходзіцца ў рознай жыццёвай цяжкасці. Ксёндз Віталій сёння нам прыблізіць значэнне міласэрнасці, якая праяўляецца праз дзейнасць нашай дыяцэзіяльнай «Карытас». Вітаем яго сардэчна і просім пакіраваць сённяшняй святой імшой, прамовіць да нас Божае Слова, і падчас гэтай святой імшы ксёндз Віталій асаблівым чынам будзе маліцца аб супакоі вечным для Шамрэй Анджэя ў 19-ю гадавіну пасля яго смерці, просячы аб дары Божай міласэрнасці для яго. Мы, каб годна маглі прыняць удзел у гэтай найсвяцейшай Еўхарыстыі, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, чынкам і загадкамі. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуецца над нами Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амінь.
Помолимся. Боже наш Отче, приди на допомогу Твоему народу, ка подаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, Мати милосердности, раз ей заступництвою натрымал Твою милосердность, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читання книги приповістів Соломона. Так каже мудрость Божия. Пан створив мяне на початку шляху свайго перед дзеями своими, спрадвеку. Ад веку я была установлена от початку перед створением земли. Я народилася, калі не было яшчэ ні бездані, ні крыніц полных воды. Перш чым былі поставлены горы, раней за пагоркі я народилася. Калі яшчэ не стварыў ён ні зямлі, ні палёў, ні першых пылінак сусвету. Калі умацоўваў нябёсы, я была там. Калі крэсліў скляпенне над паверхняю бездані, калі усталёўваў уверсе аблокі, калі мацаваў крыніцы бездані, калі вызначыў межы мору, каб воды не выходзілі па-за берагі яго, калі закладываў асновы зямлі, тады была пры ім, як майстар, была штодня яго упадабаннем, весялілася перад яго абліччам увесь час, весялілася на зямным коле яго, і радасць мая была з чалавечымі сынамі. Гэта Слово Божие. Вітай, королева, мати милосердности. Вітай, королева, мати милосердности. Трон Твой, Боже, триває навеки. Справедливое жезло Твоего владарства. Дочки короля сороду милованных Твоих. Королева пригожена золотом зафира стала праворуч Тебе. Вітай, королева, мати милосердности. Погляди, дочка, послухай, схили свое ухо. Забудь народ свой, дом Твоего Отца. Король правне Твоей пригожости, бо он Твой пан, поклонися Ему. Вітай, королева, мати милосердности. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом. У вышитым оденье ведут її до короля. За ёю дівчата сяброки її уваходять до його. Вітай, королева, мати милосердности. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Умилованы, калі ж об'явілася дабрыня і чалавекалюбства Бога, збаўцы нашага, ён не дзеля учынкаў справядлівасці, якія мы учынілі, але паводле міласэрнасці сваёй збавіў нас праз купель адраджэння і аднаўлення Святым Духам, якога шчодра выліў на нас праз Езуса Христа, збаўцу нашага, каб апраўданыя ягонай ласкай мы сталі паводле надзеі спадкаемцамі вечнага жыцця. Гэта Слово Божие.
Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Бог послав анёла Габріеля ў горад Галілейскі, які називався Назарет, да дзевы, зарученай з мужем по імені Юзаф з дому Давіда, а ім'я дзевы Марії. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марія, бо знайшла ты ласку ў пана, і вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі, будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домом Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марія сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі ж я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе названа сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марія сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова», і адышоў ад яе анёл. Гэта слова пана. Похвален Иисус Христос. Колькі вас тут таких цудоўных, і Валянцінаў, і Тэрэсаў, і кого толькі тут не бачна, нават я імён усіх, і Анастасій. Сегодня мы с вами, дорогие, переживаем один из таких важных дней у тыдні. Что? Ну, дапамагайце мне, бо я так ведаце, а что значит, когда я говорю, что недельку переживаем, это что за день у нас, у христианов? День, когда воскрес память. То есть мы собираемся разом, как одна христовая семья. Але есть и другое еще значение. Сегодня мы, уже, как сказал ксёнз Виталий, ксёнз Пропуш, переживаем урочистость. Ну, чего мы переживаем? Кто уважливо слухал початок Святой Мши? Что мы за день сегодня переживаем? Какую урочистость сегодня переживаем? День Маті Божої милосердності, так, Вострабрамської. Ну і третій день, який так бачний сьогодні тут при алтарі. Що сьогодні ще ви святкуєте? Ну, які костюмчики поприбирали? Навошта їх ходили? Святых. Но ви святкуєте сьогодні свій День святих, так, бо вже ми його пережили у костелі, але ви сьогодні його святкуєте. І ось глядите, у нас є найсвятейшая, это кто? Святейшая Мария, так? Цудоўна. Але апрача яе ёсць яшчэ і святыя. Ну і цяпер вы мне тогда поможете, якія тут святыя ёсць. Хто ты? Ангел. Просто анёлочек, так? А ты кто? Агата. Так, Агата. Тереса. Агата. Лилия. Агата. Патрик. Ангел. Святый Патрик. Анастасия. Моника. Агата. Вот глядите, вы назвали вельмі шмат прыгожых, цудоўных імёнаў, не? А як думаеце, што аб'ядноўвае усіх вось тых, кого мы называем святымі? Ну? Святые. Цудоўна, лагічна. А яшчэ што аб'ядноўвае? Иисуса ведали. А вы ведаеце Езуса? А? Так, малайцы, цудоўна. Яны ведалі Езуса, яны святыя. Чаму яшчэ? Што яшчэ аб'ядноўвае ўсіх святых? Они попали все в рай. Супер. Нават не сумняваемся. Еду все ў раю. Молодец, умница. Што яшчэ? Заўважце,
Их история. Історія, молодці, уже ближей навіть, добре. То, что они служат Богу. Супер. Библии знаменитые. Ну, гэта не цяпер знамяніты, тады то так по-рознаму было. Ведаеце, са святымі так, мае дарагія, бывае, што за жыцця пра іх нават ніхто асоба не гаворыць. А ўжо пасля адбываюцца розныя цуды, хоць іх ужо няма такіх людзей жывых на зямлі, але яны далей дзейнічаюць, яны далей працуюць, служаць Пану Богу. І вось тады Касцёл заўважае, што за іх заступніцтвам, за іх дапамогай людзі атрымліваюць патрэбныя ласкі, аздараўленні і іншыя, і вось тады іх узносяць у ранг святых. Они не робили плохие поступки. Я думаю, што, напэўна, стараліся быць сапраўды так, як вучыў іх Езус Христос. Потому что яны молились. Таксама не выключаем нават гэтага, бо без малітвы, без гэтага разважання мы не можам прыйсці да Бога. Але цяпер, мае дарагія, дазвольце, я ўжо трошкі вас пазастаўлю, у сэнсе такім, што не буду вас мучаць пытаннямі, а мы перайдзем да такого другога нашага этапу, нашага сённяшняга спаткання і разважання, а менавіта таго, што вы ўсё сказалі разам. Не? Што мы гэта зазначылі у вашых такіх падсказках о тым, што усе святыя. Заўважце, сёння мы перажываем Дзень Маці Божай Вострабрамскай, якую мы таксама называем найсвяцейшую. І кожны святы на ўзор Маці Божай па навучанню Езуса Хрыста чыніў тое, што мы называем вернасць Богу у сваёй такой штодзённасці, малітоўнай штодзённасці, чи у гэтай штодзённасці учынкаў, калі мы чынім добра, як вы сказалі, што яны не рабілі дрэнных учынкаў, так? Вучыліся быць святымі, выконваць Божыя наказы. Хтосьці там хоча падзяліцца яшчэ са мной хіба, так? Хлопцы. Но выконваць Божыя наказы, ісці дарогай сапраўды святасці. І ёсць яшчэ такі момант, які называецца выявы святых, выявы Маці Божай, czyli гэта розныя абразкі, вялікія абразы, которые мы бачым чы ў касцёлах, чы ў хатах. І што для нас вельмі важна ведаць і ў чым быць свядомымі, што кожны вобраз гэта проста малюнак, які дазваляе нам уявіць сабе, як выглядала тая чи іншая асоба, якая ішла на гэтай зямлі. Але цуды чыніць Бог праз заступніцтва святых, праз заступніцтва апеку Маці Божай. Бог у нашым жыцці чыніць усе тыя цуды, аб якія мы просім, аб якія мы молімся. І сягоння таксама яшчэ ёсць адзін пункт, які ўсіх святых, і асабліва сягоння мы гаворым пра Маці Божую Вострабрамскую, як Маці Божую міласэрнасці. Лучыць тое, што яны былі вельмі багатыя ў міласэрнасць свайго сэрца. Я толькі некалькі, апрача тых, што вы назвалі, назову. Ведаеце, напэўна, такую святую, як Маці Тэрэса з Калькуты. Ёсць тут у нас хто-небудзь Маці Тэрэса з Калькуты? Нема такой, не прыбраліся ў яе, не? Можа, у наступным годзе хто-небудзь будзе мець такі касцюм прыгожы. Вось, яна аддала сваё жыццё ў служэнні найбяднейшым людзям. Выбрала той шлях, які вельмі складаны. Але чаму яна гэта чыніла? Таму што яе сэрца было поўнае любов'ю, таму што яе сэрца было напоўненае міласэрнасцю. Адначасова святы Францішак з Асыжу ёсць у нас тут? Ніхто не зрабіў касцюм святого Францішка з Асыжу? Таксама гэта святы, які пакінуў свой дом, пакінуў усе багацці і пайшоў у каплічку, якая ўжо па сутнасці такая развалівалася, і пачаў яе адбудоўваць. Але адбудоўваючы каплічку такую матэрыяльную, такую звыклую, каменчык па каменчыку, да яго пачалі падцягвацца іншыя людзі і дапамагаць. І так сталася ў гісторыі, ён прымаў усіх, самых бедных, самых патрабуючых, для кожнага стараўся штосьці добрае зарганізаваць, таму што ён заўсёды падкрэсліваў, бо Езус быў міласэрным, Езус чыніў дабро, і я так павінен чыніць.
А выйшла так, што адбудову ў той час цэлы касцёл жывы. Czyli перамяніў сэрцы многіх людзей, гэта сотні тысяч людзей, якія па-іншаму глянулі на свет веры, на свет вернасці Богу. Ёсць яшчэ трэцяя асоба, якая наша зямлячка, гэта благаслаўленая Марія Бернацкая, недалёка тут, за Гароднам, там загінула, жыла ў Ліпску, гэта трошкі так за мяжу ўжо цяперашнюю беларуска-польскую. І вось яна праз сваю міласэрнасць, праз сваё жыццё стала сведкам такой моцнай любові да свайго бліжняга. Яна аддала сваё жыццё за сваю невестку, каб тая магла жыць, каб магла нарадзіць дзіцятка і каб далей магло жыць наступнае пакаленне. І кожнага святога, чи святую Агату, чи святую Анастасію, чи Цицилію, кожную святую, чи кожнага святого, калі мы возьмем, то ў іх знойдзем менавіта вось гэтыя рысы вернасці Богу, у вялікай любові, бо яны стараліся сваю дзейнасць чыніць праз любоў да бліжняга свайго. І вы, гледзячы на гэтых святых, маючы гэтыя прыгожыя такія касцюмы, павінны таксама глядзець на іх гісторыю, на іх біяграфію, як яны жылі, як яны ў гэтым жыцці маліліся, як яны сведчылі пра сваё жыццё, каб таксама вучыцца і сваё жыць жыццё падобным, але ўсё ў служэнні Езусу Христу. Таксама сягоння, мои дарагія, як ужо там заўважылі і сказаў ксёндз пробашч, у вас не быў у гасцях, але і таксама кожны касцёл для святара гэта свой дом. Збіраемся вы, мы разам маліцца, а мы як Карітас прыехалі для вас, каб трошкі некалькі слоў, напэўна, і запрасіць вас да дабрачыннай дзейнасці. Так атрымалася, што маё жыццё амаль усе гады з невялічкім перарывам, але заўсёды палучанае з Карітас. Ужо калісьці прыязджаў да вас як дырэктар Карітас, цяпер зноў. Уваходзілі ў касцёл, там убачылі, што ёсць прыгатаваны розныя вырабы, і анёлачкі, і свечкі, і іншыя рэчы, якія валанцёры і інваліды рабілі сваімі рукамі. І гэта ўсё пазней распаўсюджваецца па розных акцыях, па касцёлах, як ездзім. А тое, што атрымліваецца, яно ідзе пазней на патрэбы дзейнасці розных праектаў дабрачынных у Карітас. Таксама атрымаеце вось такія фольдэркі, на якіх знойдзеце інфармацыю, што мы робім. Гэта такія агульныя, напэўна, бо праектаў робіцца вельмі шмат. Тут больш такія, астатнія найбольш такія большыя паказаныя, трошкі пералічаныя іншыя. Бо Карітас, як добра мы з вами ведаем, бо мы людзі касцёла, Карітас гэта структура касцёла, дапамагае кожнаму, хто звяртаецца, незалежна ад таго, чи гэта католік, чи гэта іншае вераспавяданне, чи гэта чалавек, які папросту заблукаўшы і нічога супольнага не мае з верай, але кожнаму з іх стараемся дапамагчы. І адначасова праз сваю дзейнасць паказаць, што мы чынім гэта, бо нас так вучыць Езус, гэта дзейнасць касцёла. Як будзеце ўжо выходзіць з касцёла, то там будуць валанцёры стаяць са скарбонкамі. Зноў жа, мои дарагія, не абвяшчалася вам наперад, каб гэта не змушаць вас да таго, што вось вы павінны тут цяперака ўсё адчыніць свае кашалькі, ну, бо прыйшоў ксёндз, тут так добра просіць. Хто што можа, той складае. Хто не можа, абсалютна не чуйцеся змушанымі да таго, што вось я там не ўзяла з сабой грошы, то я не магу пакласці. Гэта не самае галоўнае. Самае галоўнае, каб мы з вами як касцёл заўсёды маліліся за тых ахвярадаўцаў, тых дабрачынцаў, якія прымаюць удзел. А паміж імі гэта вы, а значыць, молімся за саміх сябе. Бо тое, што мы не можам зрабіць матэрыяльна, мы можам вельмі шмат зрабіць малітоўна. Сёння не маю часу, каб вам распавесці ўсе прыклады і падзяліцца, як гэта працуе адносна малітвы, як Бог прыводзіць людзей далёкіх ад касцёла, але яны прыходзяць і ўключаюцца ў дапамогу ў розных праектах. Пагэтаму, хто сколькі будзе мець магчымасць і будзе мець, то да скарбонкі можна злажыць. Але я яшчэ запрашаю вас таксама, там на астатняй старонцы ў гэтым праспекце будзе інфармацыя па ЕРИПу, QR-код, хто карыстаецца інтэрнэт-банкінгам, то таксама можна будзе плаціць за камуналку і
і гэты рубль чи два заўсёды закінуць на дабрачынную дзейнасць. Як то кажуць, з міру па ніткі голаму кашуля. Так і тут. Я вам прызнаюся чэсна, што для мяне больш цэннае, калі можа патрошкі, але рэгулярна чалавек уключаецца, бо это гаворыць аб адказнасці чалавека, што ён таксама разумее, што у касцеле маем розныя справы, розную дзейнасць, але між іншым маем і заданне, як веруючыя людзі, адчыняць сваё сэрца на патрэбу іншых. Маленькі такі прыклад, чаму мы павінны дапамагаць. Калісьці на самым пачатку, як прыйшоў Карітас, гэта яшчэ быў 2006-2007 год, і для мяне было вельмі складана прыняць, што значыць дапамагаць бездомным, а менавіта, як мы называем іх, бамжы. Мы іх бачым на вуліцах часам. І, па праўдзе кажучы, калі так глядзіш, нічого не робяць, маючы там 40-50 гадоў, якія яшчэ поўныя сілы, можна было б іх да працы. У савецкія часы то былі спецыяльныя ЛПТ, дзе іх завозілі, змушалі да працы. Сёння іншы свет, іначай гэта ўсё выглядае. І вось я, калі паехаў у Германію першы раз, там спаткаў чалавека, які пачуў маё незадаваленне, што я вось за тое, каб дапамагаць інвалідам, памагаць сем'ям шматдзетным, там, дзе праблемы сапраўды такія, людскія, якія не ўсе могуць парадзіць. Але гэтым вось там такім, а ён пазней мяне ўзяў асобна, вывеў на вуліцу і говорыць, шкада, што ксёндз яшчэ не дарос да гэтага. Але я думаю, што маё сведчанне дапаможа табе, як ксяндзу, як дырэктару Карітас, зразумець, чаму трэба дапамагаць і такім людзям. Калісьці, калі быў такі малады, як ты, я пачаў дапамагаць бездомным менавіта, вось гэтым пакінутым, таму што рашыў аберагчы. Ён паказаў вуліцу прыгожую, шкляныя вітрыны, сярод іх там аптэкі, якія і да яго належалі. Вось, каб аберагчы сябе і грамадскасць ад такіх, як яны. А менавіта, каб яны не кралі, каб яны не білі вітрыны, не ламалі дзвярэй. І пагэтаму я як бы плаціў за такі супакой, бяспечнасць у сваім дому, у сваім горадзе. Але прыйшлі гады, і з гадамі зразумеў чарговую важную рэч. Бо пачаў іх слухаць, пачаў унікаць у гісторыю іх жыцця. Чаму яны вось менавіта так? Слухаем, дзеткі, гісторыю цудоўную. Дзяўчата, пазней паговорым, ведаю, што вам уже не цярпелівіцца, але паслухайце, калі ласка. І вось прыйшлі гады, і я зразумеў, што гэта людзі, якія сапраўды трафілі ў пулатку, такую лавушку свайго ўласнага выбару. І яны не ведаюць нават, як адтуль выбрацца. А больш таго, прыходзіць таго моманту, што ўжо нават і нічога не могуць зрабіць на ўзроўні псіхалагічным, каб выбрацца з гэтай такой бездны, з гэтай багны свайго жыцця. І я пачаў дапамагаць, таму што ў маім сэрцы быў жаль да гэтых людзей. І пазней, яшчэ праз гады, прыйшоў трэці этап, бо я чалавек веруючы. Я хожу таксама да касцёла, я малюся, слухаю Евангелія, цяпер чытаю, разважаю. Я зразумеў, што тое, што я раблю, гэта не павінна вынікаць толькі выключна з грамадскай адказнасці. Гэта не павінна вынікаць толькі з майго запатрабавання ўнутранага духа жалю, альтруізма, але гэта маё заданне, як веруючага чалавека, выканаць словы Езуса Хрыста. І ведаеце, па сённяшні дзень я памятаю гэтую навуку гэтага чалавека, ўжо ён не жыве, бо ён тады ўжо меў пад 70 гадоў. Але затрымліваюся вельмі часта над тым, а як выглядае маё ўласнае жыццё. Калі я гавару аб тым, што маю чыніць свайго задання ў касцеле добрыя справы адносна вось такіх людзей. Сёння ў гародні да нас на кухню для бедных прыходзіць ад 120 до 150 чалавек. Гэта толькі адзін з такіх праектаў, якія Карітас робіць. Поэтому, мои дорогие, хто будзе мець магчымасць, то запрашаю далучацца да гэтай дапамогі. Таксама запрашаю знайсці нас у Instagram, дзе вы можна пазней глядзець, якія праекты робяцца, што робіцца, бо мы заўсёды такую справаздачу у фотаздымках, у рознай інфармацыі падаём, што мы робім, як валанцёры працуюць актыўна ў нашай дзейнасці.
Як і так само у Єрипі, мої дорогі, там будете бачити такі, як строки, фамілія, адрес, яны не обов'язкові. Ви не мусите їх виконувати, можна їх просто промінути і заставити. Але я запрашаю, каб аднак упісваць. Чаму? Таму што на Божае нараджэнне, на Вялікдзень мы заўсёды стараемся прыслаць віншаванні і далучыць маленькую справаздачу з таго, што робіць Карітас. Гэта таксама такая адказнасць перад вамі, усімі як ахвярадаўцамі. І калі мы маем такі адрес, то маем магчымасць вам даслаць і віншаванні, і маленькую справаздачу. Калі, напэўна, няма такого пажадання, як вы не хочаце, каб вам прысылалі, то, напэўна, тады не мусіце гэта пісаць. Гэта папросту запрашэнне і мая ўдзячнасць. Вялікі вам дзякую, мой дарагія, за ўсё, што вы чыніце. Кожны панядзелак таксама о 9 гадзіне раніцы у Брыкіцкім касцеле у Гродні адпраўляецца святая імша за ўсіх ахвярадаўцаў, валанцёраў, супрацоўнікаў, за ўсю дзейнасць Карітаса. А гэта значыць і за вас усіх, бо вы прымаеце ўдзел. Прынамсі раз у год складаеце ахвяраванне на Карітас, поэтому за ўсіх вас святая імша адпраўляецца. А сягоння запрашаю, мои дарагія, каб разважыць, кім для мяне Маці Божая. Для вас, мои дарагія дзеткі, разважыць над тымі святымі, якіх вы выбралі. Які прыклад яны даюць святыя ў жыцці, у сваім уласным жыцці кожнага з нас, і вучыцца чыніць сваё сэрца, поўнае Божай любові, Божай моцы і Божай міласэрнасці адносна сябе і другіх людзей. Амин. Вызнай нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усімага. Адаючи пашану Єсусу Христу, владару сусвету, праз заступніцтва Його Маці милосердності, узнясем наші просьби до всемогутного Айца. Молимся за святы касцёл, каб ён, умацоўваючы вернікаў у веры і надзеі, быў для іх міласэрнай маці. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Молимся за папу і біскупаў, каб Бог падтрымліваў іх сваёй ласкаю ў мудрым кіраванні касцёлам. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Молимся за католікаў нашай краіны, каб, дзякуючы заступніцтву Маці міласэрнасці, яны жылі ў згодзе і спакоі. Почуй нас, о Пане,
за бацькоў, каб яны ажыўлялі ў сэрцах сваіх дзяцей набажэнства да Маці Міласэрнасці. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб, наследуючы дабрыню Марыі, мы шчыра дапамаглі нашым бліжнім. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Молимся за наших памерлых, асаблівым чынам Шамрэй Анджэі, успамінаем 19-ю гадавіну пасля смерці, каб Бог дазволіў сваёй міласэрнасцю ўвайсці ім у валадарства нябеснае. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Почуй нас, о Пане, Тебе устыхаем, почуй нас, просим Тебе. Пане, выслухай просьбы свайго народу і праз заступніцтва Маці Міласэрнасці атуляй яго заўсёды Тваёй дапамогай праз Хрыста, Пана нашага. Пане мой, Тебе иду, Тебе сердце отдаю, и прими молитву не отвергни. Дух сносится к Тебе, сердце с радостью горит. Хвала Тебе, мой Спасца, Ты у темры светишь мне. Прославленный будь, о Пане, Боже мой, Боже мой. Пане мой, к Тебе иду, Тебе сердце отдаю, Ты прими молитву не отвергни. Дух сносится к Тебе, сердце с радостью горит. Хвала Тебе, мой Спасца, Ты у темры светишь мне. Прославленный будь, о Пане, Боже мой, Боже мой. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог принял ахвяру свою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Престолу Святому. Пане наш Боже, мы приносим наши дары, каб скласти Тебе ахвяру милостивления и прославления. Покорно Тебе просим, учини, каб идучи за прикладной святейшей Панны Марии, мы стали приемную Тебе ахвярою праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце, просим их до Пана, подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо, сапраўды годно это и справедливо, слушно избавлено, каб мы прославляли Тебе, Боже, за цуды, якія Ты учинил у своих святых. Отдаючи пошану Найсвятейшей Панне Марии, складаем подяку за Твою добрыню
величаем Тебе словами великие справы Ты учинил по всей земли, и свою милосердность распостер на всех поколений. Ты глянул на покору своей слуги, и прозеес послал людям збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз Яго Твою величь прославляют хоры анёла, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличчем. Просим, каб и наши голосы долучилися до них, разом з ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна, хосанна, на вышинях. Хосанна, хосанна, на вышинях. Благословленный, кто приходит с имя Пана. Хосанна, хосанна, на вышинях. Хосанна, хосанна, на вышинях. Хосанна. Сапраўды Божы Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас, целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры, обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас згодными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Леоном XIV, бискупом нашим Владимиром и усім духовенством.
Пам'ятай про слугу Твайго Анджея Шамрея, якого Ти покликав до себе з гэтага свету, дазволь яму, які став праз хрост падобным у смерці Твайго Сына, так само удзельнічаць яго ў воскресенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыі, са святым Юзефом яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святымі Михаилом Арханёлом, Яном Павлом II, Максіміліаном Кольба і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе пра Сына Твайго, Езуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами і з Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Смилуйся
бараны Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не ванты, каб ты войшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я
Милосердный Боже, отдаючи пошану Мати Твоего Сына, вы приняли сакрамент вечного избавления. Просим Тебе, щедро надели нас усими потребными ласками, как мы неспынно удосконаливались у христианских ценотах праз Христа Пана нашего. Езу, праз заступніцтва Марыі Маці Тваёй, якая народила Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Як я ўжо казаў на пачатку святой імшы, сардэчна вітаемся за Віталія Дабраловіча, дырэктара нашага дабрачыннага таварыства «Карытас» Гродзенскай дыяцэзіі разам з валанцёрамі. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, у аўторак Маці Божай Чэнстахоўскай, у сераду каралевы веравызнаўцаў, у чацвер Маці Хрыстовай, у пятніцу звеставання Пана, у суботу Маці Божай Тройчы Прадзіўнай, а ў нядзелю о 18 гадзіне каралевы пабожных школаў. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 17 лістапада ўспамін святой Альжбеты Венгерскай, законніцы 20 лістапада ўспамін святога Рафала Каліноўскага, святара 21 лістапада ў спамінах кіравання Найсвяцейшай Панны Марыі. 22 лістапада ўспамінаем святую Цэцылію, панну і мучаніцу, якая лічыцца апякункай арганістаў, касцельнай музыкі і хору. У гэты дзень будзем асаблівым чынам маліцца за нашага арганіста пана Яна, за моладзь, якая спявае, за дзяцей, за розныя хоры, якія спяваюць падчас святых імшаў, каб добры і ласкавы Бог заўсёды напаўняў іхнае сэрца любоўю і радасцю, каб сваім чароўным спевам краналі сэрца людзей, заклікаючы да глыбокай малітвы і адновы жыцця. У наступную нядзелю, 23 лістапада, будзем адзначаць урачыстасць нашага Пана Езуса Хрыста, валадара сусвету. Гэта дзень малітвы ў інтэнцыі выхавацеляў, выкладчыкаў і семінарыстаў вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Ахвяраванні, якія будзем збіраць падчас гэтых святых імшаў,
будуть предназначені на потреби вищейшої духовної семінарії в Гродні. Щиро просимо об допомозі і ахвярності в цій справі. Так само до нас привітаємо ксенза префекта, який приїде разом з клериками, щоб разом з нами супольно молитися семінарії ось наступну неділю. Так само послухаємо об'яви відносно наших парафіянів у відповідності з положенням канонічного права повідомляємо, що семінаристи Тихон Олексій і Семенов Віталій, які походять з нашої парафії, з'являються кандидатами до діаконських посвячень, які відбудуться 6 снежня бягучого года. Коли хто-небудь ведає про існуючі перешкоди для посвячення, обов'язаний сумлінно повідомити об гэтым ксензу пробашчу. Дякуємо всемогутному Богу за великий дар покликання до святарства і довіряємо йому семінаристів, які рихтуються прийняти діаконські посвячення, а особливо наших парафіян, огорнем їх нашою молитвою, як відповідним чином до першого узровню святарських посвячень приготувалися і були добрими діаконами в будучині. Так само у закристи можна набити календари на 2026 год на белорусской и польских мовах, а з наступної неділі буде можливість набити оплатки на вігілійний стол, а так само свічки Каритас. Щиро дякую всім за супольну молитву, за складене ахвярування, за усяляку оказану допомогу. Нехай вас добрий Бог узнагородить. Доручаємо вас усіх Єзусу милосердному про заступництво Маті Божої Лідської. І особливим чином хотілося б подякувати для дітей, які сьогодні прийшли у формі ось тих святих. Станьте, коли ласка, тих, хто в різних формах, повернітеся. Я тільки Святого Патрика запомнив, бо зв'язано це, не скажу з чим. Так, поглядіться. І це велике дякую дітям і батькам, особливим чином, їхнім батькам за те, що допомогли ось у формі гэтых великих святих нашого костюла і вугля повсюдного костюла за те, що вони ось для нас гэтым вельми добрим способом донесли правду о тим, що ми всі до святості покликані, всі ми повинні, може без форми, але в серці своїм гэту святость Божу носити. Так що великі дітям гэтым дякую. Сподіваюся, вони це не просто так оделися і після Святої Мши нечто отримають. Велике дякую для ксенза Віталія за керування этой Святої Евхаристії, для волонтерів Каритас, які разом з нами тут присутничають. І ще ксенз Дмитрий наш назначає невеличкий юбілей молодця, мусить служити віншуванні, а пізніше приймемо Божє благословенство. Дорогі ксьонз Діма, ад імя усёй нашай моладзі мы дзякуем вам за тое, што 5 гадоў таму вы адказалі так на заклік Хрыста абвяшчаць Евангелие. Мы вельмі шчаслівыя, што ваша святарская паслуга здзяйсняецца менавіта тут, у Лідскай фары. Дзякуючы вам мы узмацняемся ў веры, пазнаём Хрыста і навуку Касцёла і будуем зносіны паміж сабою. Жадаем вам, ксёндз Дима, каб у вас было побольше здоровья, узмацнення веры, а так само мы вельмі ценим усё тое, што вы робіце для нас. Таму з гэтым падарункам мы запомніваем вас у нашай малітве. Ксенз Дмитрий, от лица министрантов и кандидатов хотим также поздравить вас с 5-летием вашей службы ксензом. Желаем, чтобы ваша жизнь была наполнена Божьим благословением, милосердием, а также миром. Пусть с вашей помощью люди становятся ближе к Богу. Также желаем, чтобы Господь одарил вас всеми теми дарами и ласками, которые нужны в вашем служении. Поздравляю! Дякую велике за память для молоді, для наших міністрантів, для діток, ну і для парафіянів, напевно, молитвенно пам'ять про мене. Ось. Ну і разом йдемо до одної мети.
да святасці, да жыцця вечнага. Таму прашу, каб не забываліся ў сваіх малітвах, падтрымлівалі, каб заўсёды заставаўся верным Хрысту і мог служыць людзям. І яшчэ раз дзякуй. На гэтых добрых словах малітоўнага духу на сягонняшні дзень, надыходзячы тыдзень, прыміце Божае благаслаўленне. Он з вами. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у покоя Христа. Дякуем. Не светили солнца, ни месяц на землю, светили псалки Твои, и освятляли душу. Горит не светили ни солнца, ни месяц на землю, светили псалки Твои, и освятляли душу. Тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария. Мария, тихая, покорная Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная Мария. Ребятки, слушайте, пока никто никуда не уходит, сейчас мы вместе все помолимся. Все, кто в костюмах, все остаются в костеле. Да, мы еще вместе сфотографируемся. Для вас еще есть сюрпризы за то, что вы работали, красивые костюмы делали, да. Для вас есть подарочки. А все, кто не делал костюмы, пойдут на уличку в очередь, там Сережа будет раздавать наклеечки. Хорошо? Все, кто в костюмах, пожалуйста, не уходите. Мы вместе, еще попросим сейчас ксенза Виталия, чтобы тоже пришел. Вместе сделаем одну большую фотографию, да, и потом получите каждый подарок. Так что никто не уходите. Кто в костюмах, никто не уходите с костела. Все, становимся и молимся. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Те, которые приехали с Йодок, тоже на уличку идите, увидите очередь, там ставьте наклеечку, получите. А все ребята в костюмах остаются здесь, остаются возле алтаря.